А, не дагнаў! А я сюды. Ха-ха-ха. Ура! Я прайшла яшчэ адзін узровень. Фу, адпачну. О, прывітанне, сябры! А я не заўважыла, як дабраранак пачаўся. Так загулялася. Вы любіце камп'ютарныя гульні? І я люблю вельмі, асабліва калі ўцякаеш ад монстраў ці скарбы шукаеш. А давайте разам пагуляем. У мяне якраз новы ўзровень. Зараз. Эй! А что такое? Эй! Ты чаго? Куда ўсё знікла? А можа, я нічога не разумею. А, можа, гэта той самы камп'ютарны вірус, пра які мне Лесік расказваў. Так? Ай-ай! Гарачы! Ну, дакладна вірус. Бедненькі камп'ютарчык захварэў. Як жа табе дапамагчы? О, ведаю. Вось так. Яшчэ шапачку. Так, гэта каб вушкі не мёрзлі. А дзе тут вушкі? Ну, неяк так. Ну, табе лепей. Я яшчэ за смачнай малінавай гарбатай збегаю. Зусім добра будзе. Пачакай хвіліначку. Так, Кася, зарадка пачынаецца, хутчэй! Ух ты! Забылася я пра зарадку. Лесік, пачынайце без мяне! Сябры, я за гарбатай, а вы на зарадку. І не падвядзіце. Добрай раніцы усім! А давайте сёння пагуляем па марскім беразе разам. Вы гатовыя? Тады пачынаем! Чайкі машуць крыламі, і мы танцуем разам з імі. Вада такая цёплая, аж хочацца паплёскаць. У вадзе танцуюць рыбкі, пакажам як. Ну што, злучаем усё разам, паглядзім, што атрымаецца. падарожжа. Спадзяюся, спадабалася. Да новых сустрэч! Раз, два, тры, чатыры, раз, два, тры, чатыры. Добрай раніцы, сябры! А дзе Кася? Чаму на зарадку не прыйшла? Ух ты! Які незвычайны дызайн! Стой, Лесік! А? Што? Гэта небяспечна! Што? Лесік можа таксама заразіцца гэтым вірусам. Так, пакажы лоб. Пакажы, пакажы. Цёплы. А чаго ты дрыжыш? Бо ты мяне напалохала сваім. Стой, гэта небяспечна. Вочы. Паглядзі мне ў вочы. Ну, і што? Усё вельмі сур'ёзна. Што са мной? Кладзіся, буду цябе лячыць. Як? Як уколамі? Ай, не, я не хачу. А здаровым быць хочаш? Хачу. Кася, ты хоць скажы, што ў мяне? У цябе, Лесік, вірус. Ён наш камп'ютар ужо заразіў, бачыш? Не працуе. І ты, пэўна, ужо заразіўся. О, камп'ютарны вірус? Ну, чаго ты смяешся? Кладзіся на укол, кажу. Уколы адмяняюцца. Чаму гэта? Бо для нас гэты вірус не страшны. Ім толькі камп'ютары хварэюць. І болей ніхто. Вось гэта нечаканасць. А можа, ўсё ж для прафілактыкі укольчык з Кася, не. А гэта што? Малінавая гарбата? От дзякуй, смаката. Гэта для камп'ютара, каб здаравеў. Ха-ха, ну прыдумала. Камп'ютару іншыя лекі патрэбныя. Якія? Антывірусная праграма. Я зараз яе пастаўлю, і ўсё будзе добра. А для нашых гледачоў пакуль мультфільм. Мультфільм. Ну, і як там наш камп'ютар? Вылечыўся ад віруса? Зараз праверым. Ага. Ура! Ён здаровы! А можна я зараз на ім пагуляю? Дай камп'ютару крыху ў сябе прыйсці. Ой, Што? глядзі, хто там. Ясік? Прывітанне! А што ты там робіш? Сам не ведаю. Заскочыў усяго на хвілінку, а выбрацца не змог. Ясік, ты толькі не хвалюйся. Мы абавязкова штосьці прыдумаем. А я і не хвалююся. Тут у камп'ютары столькі цікавага. Вось, напрыклад, я даведаўся, што сёння на Беларусі адзначаюць Дзень каваля. Ух ты! Гэта таго, што куе жалеза? Так, хочаце пазнаёміцца з адным з іх? Вельмі! Тады я вас падключаю. Падключай. Сёння на Беларусі адзначаецца Дзень каваля. Таму мы з вамі сёння на кузні, што ў пасёлку Міханавічы. Зазірнем? Ух ты! Прывітанне! А вы Здравствуй, каваль? папа. О, а як вас завуць? Андрей. О, вельмі прыемна. Ух ты, як тут горача! Мусіць, за гэтай печкі. А на што яна? Каб грэцца? Не, Топ, это не печка, это горн. Он нужен для того, чтобы нагревать металл. Когда мы нагреваем металл до красна, тогда мы можем при помощи молотка или молота придавать ему форму. Сделать из него, например, гвоздь, может, или, например, лестницу. А давайце зробім цвік, давайце. Давай. Навучыце мяне? Давай, Поп, давай сделаем. Для начала нам нужно распалить горн. Для этого мы берем каменный уголь, мельчим его и забрасываем в горн. Раньше кузнецы использовали меха. Механические меха, которые делали вручную, и даже стоял специальный подсобник, который раздувал их, поддерживал постоянную температуру. Это нужно для того, чтобы был поток воздуха, кислорода. Чем больше кислорода, тем лучше горит каменный уголь. И тогда становится теплее и, соответственно, быстрее нагревается заготовка. Вот наша заготовка. Мы ее ставим сюда. А я могу дапамагчы вам? Да, Топа, давай. Вот, возьми вот эту штуку. Ой, я цяжка. Ой. Я тебе помогу. Вот так. Вот. Ой, здорава! Ой, як горача! Распалілі горн? Так. Видишь, какие там угли? Красные. Вот. И скоро наша заготовка станет такой же красной. Если будем еще дольше нагревать, она побелеет. Ну, соответственно, температура увеличится. Металл разогревается на температуре от 800 градусов до 1200. То есть это очень, очень жарко. Поэтому надо специально близко не подходить к огню, одевать такие большие перчатки и быть осторожным, потому что очень жарко. Ой, горача, праўда? Да. А раньше кузнецы имели большую бороду. Для того, чтобы они вот этой бородой чувствовали, какая температура огня. Они подносили их заготовку, и становилось понятно, какая температура огня. Ну, готова, нагрелась заготовка или нет. А чаму ў вас няма барады? Я еще молодой, не выросла. І я таксама. А што зараз будзем рабіць? А сейчас топа у нас заготовка нагрелась, сейчас мы будем ковать. Цвік? Цвік, так. Для этого мы берем наковальню, вот эта штука, и молот. Ой. Ну, правильно называть ручник, ну. Вот. И сейчас мы его вот так вот разбиваем. А я магу паспрабаваць так зрабіць? Да. Да, попробуй. Ой, не-не-не-не, цяжкі вялікі, а маленькага няма. О, вот гэта якраз па мне. Ой! Фу, замарыўся цяжка. А вось цікава, калі з'явіліся першыя кузні? Ой, Топа, давно. Еще до нашей эры. Как только человеку нашел железо, он сразу начал его обрабатывать. Стал делать примитивные топоры, лопаты, потом мечи, щиты. Ну и до наших дней потихоньку все люди ковали. А сучасных кузнях што робяць? Ну, сейчас какие-то есть большие кузницы, кузнечные цеха, например, на тракторном заводе, там какие-то части делают для трактора, для автомобилей. Ну, а в основном это сейчас декоративная художественная ковка. То есть красивые лестницы, ограждения, какие-то столы, стулья. А мы зробім прыгожы цвік. Так. Вот, Топа, твой первый гвоздь. Теперь ты тоже соправный подмастерье кузнеца. Ура! Значыць, сёння і мой дзень таксама. Так. Дзень каваля. Ой, як усё было цікава. Дзякуй вам, Андрэй. Са святам вас. Спасибо, и тебя также. Да пабачэння і поспехаў. И всех кузнецов поздравляю с праздником. До встречи. Складаная прафесія ў кавалёў. Так, няпростая. Трэба быць вельмі моцным. Дзякуй, Ясік, за такое цікавае знаёмства. Ясік! А дзе ён? Не ведаю, да сюжэта ў камп'ютары быў. А раптам яго назаўсёды ў камп'ютар зацягнула. І будзе наш Ясік як герой камп'ютарнай гульні. Ясік! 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 Вы чаго крычыце? Усіх сяброў гледачоў напалохаеце. Ясік, ты выбраўся! Якое шчасце! Як табе гэта ўдалося? Ды я з адным камп'ютарным геніем пазнаёміўся. Ён нешта там паклацаў па клавішах, і вось я тут з вамі. Здорава! О, дзякуй яму. Вялікі, вялікі дзякуй за нашага Ясіка. О, нехта выходзіць з намі на сувязь. Мы тут. Алё, добрай раніцы. Здравствуйте, меня зовут Ваня Головацкий. У меня такой вопрос. Что такое железный век? Ты нешта пераблытаў, дружа. Такога не бывае. Гэта ты, Кася, пераблытала. Не слухай яе, бывае. І зараз я вам пра яго раскажу. Вучоныя дзеляць нашу гісторыю на перыяды, якія называюць вякамі. Самым раннім быў каменны век, за ім надышоў бронзавы, а потым жалезны. А чаму вучоныя так іх назвалі? З-за матэрыялаў, якімі старажытныя людзі карысталіся. У каменным веку галоўным матэрыялам быў камень. З яго першабытныя людзі рабілі ўсе свае галоўныя прылады, нажы і сякеры. Ух ты! Каменны нож! Здорава! Цікава, а ён быў вострым? Вельмі вострым, бо рабілі яго ў асноўным з крэмня. А калі гэты камень раскалоць, атрымліваўся вельмі востры край, якім людзі і карысталіся як ножом. Ух ты! А каменны век быў доўгім? Самым доўгім, каля 2 мільёнаў гадоў ён цягнуўся. Ого-го! Потым людзі навучыліся выплаўляць бронзу, гэта такі метал, і рабіць з яе розныя прылады. І надышоў бронзавы век. Правільна, і доўжыўся ён 2500 год. Хо, усяго, а жалезны? Жалезны век пачаўся, калі людзі навучыліся здабываць жалеза і рабіць з яго розныя рэчы. Гэта значна змяніла іх жыццё. Ну так, жалезныя нож ці сякера зручнейшыя за каменныя ці бронзавыя. Канешне! Менавіта жалезны век стаў эпохай вялікіх адкрыццяў і навуковага прагрэсу. Дарэчы, мы дагэтуль жывём у ім і будзем жыць яшчэ доўга. Вось як! Цікава, а які век прыйдзе потым? Усё залежыць ад таго, якім матэрыялам будуць карыстацца людзі будучага. Але пакуль гэта невядома. Пра гэта даведаюцца толькі нашы нашчадкі. Лесік, не перастаю здзіўляцца. І адкуль ты такі разумны? А я не перастаю паўтараць. З кніг чытаць болей трэба. Сябры, калі вы захочаце спытаць у нас яшчэ што-небудзь, здымайце свае пытанні і дасылайце па адрасе tvbelarus3@gmail.com. І Лесік вам на гэта пытанне з задавальненнем адкажа. Праўда, Лесік? Праўда? А вось ты б, Кася, магла таксама паболей кніжак чытаць, а не ў камп'ютарныя гульні гуляць. Ну, хіба я шмат гуляю? На дзень можна гадзінку, а ты па дзве, а то і па тры сядзіш. Гэта дрэнна. О, а мульцікі можна доўга глядзець? Не, таксама не болей за гадзіну на дзень. Камп'ютар гадзінку і мульцікі гадзінку. А мульцікі сёння толькі адзін паглядзела. У мяне яшчэ застаўся час. Хуценька ўключай нашу мульціварку. Добра, добра. Ты толькі не хвалюйся. Ага. Усё, мульцік скончыўся, цяпер час за кніжачку ўзяцца. Будзем з табой чытаць пра таямніцы жывой прыроды. Ну, Лесік, ну давай лепей пагуляем. Я хаваюся, а ты шукай. Не, Кася, чытаць. Ну, добра, ты хаваешся, а я шукаю. Адкрывай кніжку, кажу. Эй, вы чаго сядзіце? Чытаць збіраемся. Якое чытаць? Наша вандроўка пачынаецца. О, правільна, Ясік. Вывучаць прыроду лепей у палявых умовах, а не па кніжках. Паляцелі! Пачакайце, мяне забылі. Вось яно, возера, якое я хацеў вам паказаць. Тут жывуць прыгожыя птушкі, вялікія белыя чаплі. І мы тут жывем, бакланы. Чаму пра нас не кажаш? Прабачце, але пра вас іншым разам, добра? Бо сёння я да чапеля госці прыляцеў. Добрай раніцы, чаплі! У, колькі вас! Цэлая чарада! Чаплю вельмі лёгка пазнаць у палёце. Яна так згінае шыю, нібы і няма яе. А насамрэч шыя ў чапляў доўгая і прыгожая. А вы куды? Чаму пахаваліся? І ад каго? Думаеце, не відаць вас? Бачу, бачу! Не ад каго, а ад чаго? Глядзі, які вецер сёння здзімае проста ў паветры. А чаму другія чаплі на дрэве сядзяць? Эй, вы ветру не баіцеся ці што? Толькі баязліўцы ў трыснягу сядзяць, а нам ветер не страшны, мы яго любім. О, ой-ой-ой! Ха-ха, Хвалько, калі такія смелыя, ляцім за мной. У такі ветер? Ну не. О, а ты куды так крадзешся? На рыбалку. Пакуль усе выхваляюцца адзін перад адным, я рыбкі налаўлю. А дзе тады твая вуда? А на што яна, калі я вось так раз, ой, прамашка. Ну нічога, я яшчэ падкрадуся, падкрадуся і хоп, злавіў. Ням-ням-ням-ням, смачненька. Вось так і жывуць вялікія белыя чаплі на гэтым возеры. З ветрам змагаюцца і рыбку ловяць. Мы б яшчэ з вамі тут пабылі, але час вяртацца. Да сустрэчы, чаплі! Ах, як я люблю твае вандроўкі, Ясік. Дзякуй табе за іх. Калі ласка, а цяпер, каб адпачыць, самы час, Лесік, тваю кніжачку пачытаць. Так, што ты падрыхтаваў? О, самую цікавую кнігу, дзіцячую энцыклапедыю. Зараз з гледачамі развітаемся і пачытаем. Да пабачэння, сябры! Сустрэнемся зранку ў нашым Добраранку! Бывайце!